Самыя актыўныя, дружныя, творчыя. Звыш 500 школьнікаў з усіх куткоў Брэшчыны з'ехаліся ў абласны цэнтр на святкаванне 95-годдзя піянерыі. Я состою в пионерской дружине со второго класса. У нас проходят всякие разные игры, путешествия, викторины. Мы приехали сюда, чтобы победить в конкурсе «Зарничка». Піянерскаму руху ў Беларусі 95 гадоў. Першая піянерская арганізацыя была створана ў 1922 годзе, а ў 1925 з'явіўся першы піянерскі атрад. Уся гісторыя піянерыі старонка за старонкай была перагорнута на сцэне абласнога цэнтра маладзёжнай творчасці. 95 лет – это промежуточный юбилей, а самый значимый юбилей – 100 лет. Давайте, наверное, мы на ближайшую пятилетку девизом пионерской организации Брестской области будем считать. К столетию пионерской организации «Пионеры Брестской области», будьте готовы! Цімураўскі рух, піянерскія агітбрыгады, чырлідзінг, гульня «Зарніца». Наколькі цікава дзецям у радах арганізацыі, гавораць лічбы. Сімвалічна, што сёння ў вобласці 95 тысяч піянераў. На них мы возлагаем большие надежды, потому что это будущее нашей страны. Дети здесь получают, проходят школу, можно сказать, тех, что можно делать, какие добрые дела и конструктивные дела можно делать на благо нашей страны. Они, получается, понимают и осознают ответственность даже перед самим собой, что они должны жить не только для себя, но еще на благо общества. Свята піянерыі ў абласным цэнтры маладзёжнай творчасці прайшло з размахам. Пасля сцэны ўсё дзеянне пераняслося на вуліцу. Тут дзетвару віншавалі са святам сілавікі. Паказальныя выступленні правялі брэсцкія дэсантнікі і супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Было интересно посмотреть, как военные стреляли, показывали нам свои приемы. Это было очень интересно, познавательно. Для самых маленькіх удзельнікаў фестывалю «Акцябрат» адбылася ваенна-спартыўная гульня «Зарнічка». Ёй даў старт парад акцябрацкіх груп. Мы веселые друзья, друг без друга нам нельзя. И девиз у нас простой: друг за друга мы горой. Мы очень любим играть, помогать друг другу. Еще мы знаем золотое правило – это пионер всем детям пример. Дык які ж ён, сённяшні піянер? Я думаю, пионер должен обладать всеми лучшими качествами. Это такие как активность, доброта, милосердие, ну, честность, ответственность обязательно должна быть, отзывчивость. Кто был сегодня у нас в зале, вот я думаю, что вот это портрет современного пионера, веселого, задорного, знаете, озорного, такого творческого, активного лидера. Людміла Салзна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».